Прывітанне! Я Бандзі. І сёння я распавяду вам невялікую гісторыю пра вялікіх катоў – тыграў. Тыгры – гэта вялікія паласатыя коткі, адны з самых буйных драпежнікаў на зямлі. У дзікай прыродзе тыгры жывуць толькі ў Азіі. На жаль, за апошнія 100 гадоў колькасць гэтага віду скарацілася ў 25 разоў – са 100 000 да 4000. У наш час тыгры знаходзяцца пад міжнароднай аховай. Мноства тыграў утрымліваецца ў няволі, у заапарках і нават у якасці хатніх гадаванцаў. Тыгры добра размножваюцца ў няволі, таму імавернасць знікнення тыграў як біялагічнага віду навукоўцы лічаць нязначнай. Гэтая жывёла – адзін з галоўных персанажаў у міфах і культуры многіх азіяцкіх народаў. Адна з самых старажытных цывілізацый, цывілізацыя даліны Інда, існавала ў даліне ракі Інд у 2600-1900 гадах да нашай эры. Падчас раскопак аднаго з яе гарадоў, Махенджо-Дара, археолагі знайшлі пячаткі з выявай тыграў. На гэтых пячатках людзі цікаюць ад тыграў або змагаюцца з гэтымі жывёламі. На адной з пячатак шматаблічная фігура уладара жывёльнага свету. Адзін з яго спадарожнікаў – тыгр. Гэта значыць, што ўжо ў тыя старажытныя часы тыгр быў сімвалам моцы і ўлады. Так што, калі вы бачыце старажытную выяву нейкай асобы з тыграм, хутчэй за ўсё гэта боства. Як, напрыклад, Дурга, індуісцкая багіня-ваяўніца, абаронца багоў і сусветнага парадку. Або чалавек са звышнатуральнымі здольнасцямі. На гэтай карціне намаляваны Газі-пір, які жыў у 12 або 13 стагоддзі ў Бенгаліі і быў вядомы сваёй уладай над небяспечнымі жывёламі і прыроднымі стыхіямі. Або заснавальнік рэлігійнай школы нябёсных настаўнікаў Джан Даолін, які жыў у Кітаі ў 1-2 стагоддзях. Кітайская цывілізацыя – адна з найстарэйшых у свеце і існуе ўжо каля 5000 гадоў. У даўніну Кітай насяляла мноства тыграў. Яны натхнялі старажытных кітайцаў на стварэнне шматлікіх артэфактаў. Тэхналогія вытворчасці бронзы з'явілася ў эпоху дынастыі Шан, самай першай дзяржавы старажытнага Кітая, вядомай па пісьмовых крыніцах. Да нашых дзён захаваліся бронзавыя статуэткі тыграў, зробленыя звыш за 3500 гадоў таму. А таксама дробныя вырабы з бронзы. Напрыклад, спражкі рамянёў, упрыгожаныя выявамі тыгра. Кітайскія бронзавыя вырабы таго часу часцяком упрыгожвалі іерагліфічнымі надпісамі. Сярод іх сустракаецца і іерогліф тыгр, эвалюцыю якога можна прасачыць на гэтай схеме. Залатая статуя тыгра была вырабленая ў перыяд ваюючых царстваў. Бронзавы тыгр з залатымі ўстаўкамі і надпісам «Кароль загадвае карэце рушыць»
быў знойдзены ў грабніцы караля Наньюэ, старажытнага каралеўства, што існавала на тэрыторыі сучасных паўночнага В'етнама і паўднёвага Кітая. Старажытныя кітайцы пакланяліся тыгру, захапляліся яго прыгажосцю і сілай, укладваючы ў яго вобраз розныя сэнсы. Напрыклад, выява двух тыграў сімвалізавала моцную і шчаслівую сям'ю. Самая папулярная істота ў кітайскай культуры – гэта цмок. Часта яго суправаджае тыгр. Пара цмок-тыгр ахоўвае багіню Сі-Ван-Му, каралеву маці захаду, захавальніцу пладоў неўміручасці. Пара цмок-тыгр прысутнічае ў шэрагу ідыём кітайскай мовы. Напрыклад, палёт дракона і скок тыгра азначае імклівы рух наперад. Цмок тоіцца, а тыгр стоіцца. Гэта схаваны, але гатовы праявіць сябе гераізм. Выраз «цмок звінаецца, а тыгр стульваецца» характарызуе прыгажосць гарыстай мясцовасці. Нават сёння многія кітайцы вераць, што 5 тыграў забяспечваюць баланс касмічных энергій, прадухіляючы такім чынам агульны хаос. Чорны тыгр кіруе воднымі стыхіямі і з'яўляецца валадаром зімы. Вясна – гэта час сіняга тыгра, яго стыхія – зямля. Летам пануе чырвоны тыгр, чыя стыхія – агонь. Восенню кіруе белы тыгр. Лічыцца, што тыгры жывуць цэлае тысячагоддзе, а белымі становяцца, калі ім спаўняецца 500 гадоў. Таму гэты тыгр асабліва мудры і паважаны. 5. Памяранцавы тыгр сімвалізуе сонца. На карэйскім паўвостраве жыло шмат тыграў, таму не дзіўна, што тыгр ёсць нацыянальным сімвалам Карэі і любімым персанажам карэйскай культуры. Тыгрыца – адна з гераінь міфа пра Тангуна, рода пачынальнікаў карэйцаў. Згодна з паданнямі, Хванун, сын уладара нябёсаў, жыў на гары Пэктусан, у гарах Чанбайшань, уздоўж мяжы паміж Кітаем і Паўночнай Карэяй. Разам са сваімі загадчыкамі дажджу, аблокаў і ветру Хванун навучыў людзей розным рамёствам, медыцыне і апрацоўцы зямлі. Тыгрыца і мядзведзіца папрасілі Хвануна ператварыць іх у людзей. Хванун даў ім 20 зубкоў часныку і сцябло палыну, загадаўшы ім сілкавацца толькі гэтым, пазбягаючы сонечнага святла на працягу 100 дзён. Мядзведзіца вытрымала гэтае выпрабаванне і ператварылася ў жанчыну, а тыгрыца не здолела. Жанчына-мядзведзіца выйшла замуж за Хвануна, і ў іх нарадзіўся сын Тангун, заснавальнік першай карэйскай дзяржавы Ко-Джо-Сан. У пачатку нашай эры на поўначы карэйскага паўвострава існавала дзяржава Ко-Гур-Я. Сучасны назоў Карэі паходзіць ад яе наймення. У комплексе магільняў Ко-Гур-Я захаваліся насценныя роспісы са сцэнамі палявання на тыграў. Там таксама былі знойдзеныя фрэскі, на якіх белы тыгр – адна з міфалагічных істот ва ўсходняй астраноміі, сімвал захаду, і лазуркавы цмок – сімвал усходу. Шаманізм – вера ў тое, што наш свет населены добрымі духамі і злымі дэманамі, да нядаўняга часу быў шырока распаўсюджаны сярод карэйцаў. Тыгр лічыўся сімвалам і пастаянным спадарожнікам духа гор. Народны карэйскі жывапіс Мінгва з'явіўся больш за 300 гадоў таму. Звычайна, такія карціны пісаліся невядомымі вандроўнымі мастакамі, якія не мелі адмысловай адукацыі.
на шмат якіх карцінах намаляваны тыгр і сарока. Лічыцца, што калі карціна знаходзіцца ў хаце шамана, то тыгр – гэта дух гор, а сарока – яго вучаніца. Калі ж карціну з тыграм і сарокай павесіць каля ўваходных дзвярэй, яна будзе адпужваць нячысцікаў. Дарэчы, карэйскія народныя казкі часта пачынаюцца словамі «Калі тыгры яшчэ палілі люлькі». Але ёсць і іншая гісторыя пра тыгра і сароку. Аднойчы селянін убачыў тыгра, які ўгруз у багне. Тыгр папрасіў селяніна дапамагчы яму выбрацца з балота. Але, выбраўшыся на бераг, тыгр не толькі не падзякаваў чалавеку, які яго выратаваў, але нават вырашыў яго з'есці. Убачыла гэта сарока і вырашыла дапамагчы небараку. Яна сказала тыгру: «Я не веру, што ты толькі што тануў у валёсе. Не магло такога быць». «Як ты смееш мне не верыць?» – раззлаваўся тыгр. «Я зараз дакажу, што я там быў». І тыгр скокнуў у самую сярэдзіну дрыгвы. Вось так сарока выратавала селяніна ад няўдзячнага тыгра. І каб завяршыць гэтую частку аповеда, паглядзіце на здымак. На вашую думку, што гэта? Гэта драўляны ударны інструмент, зроблены ў форме тыгра з зубчастай спінай, на якім граюць, праводзячы бамбукавым венічкам па шчарбінах. Эо па-карэйску ці ю па-кітайску. У Японіі тыгры не водзяцца. Гісторыкі мяркуюць, што першы жывы тыгр быў прывезены з Карэі ў канцы 8 стагоддзя ў якасці падарунка японскаму імператару. З гэтага часу тыгр пачаў з'яўляцца ў японскім жывапісе. Тыгр стаў сімвалам адвагі японскіх самураяў і часта суправаджаўся цмокам, які ўвасабляў зло, якое тыгр-самурай абавязкова пераможа. На гэтых рассоўных дзвярах 17 стагоддзя намаляваны тыгр у зарасніках бамбуку і цмок. І яшчэ некалькі твораў Кісіганку, славутага японскага мастака з Кіёта, вядомага сваімі карцінамі з тыграмі. Гэта шырма з тыграм. А гэта тыгр і сарока. Здаецца, у Японіі былі добра знаёмыя з карэйскімі сюжэтамі. На гэтых карцінах тыгры пэндзля мастака Кісіці Кудо, сына самурая Тэрая Сігенобу з Хіконе, прэфектура Сіга. Выявы тыграў упрыгожвалі розныя бытавыя прадметы. У традыцыйнай японскай вопратцы кішэняў няма, таму на пояс вешалі розныя мяшэчкі або скрынкі для асабістых рэчаў. Торбачкі інро, якія маюць некалькі аддзяленняў, прызначаліся для захоўвання чагосьці вельмі дробнага, напрыклад, лекаў ці асабістай пячаткі. Гравюры ў кіё-э, вобразы зменлівага свету па-японску, былі папулярныя ў японскай гарадской культуры ў 17-19 стагоддзях. І на іх часцяком можна ўбачыць тыграў. На гравюрах у Тагавы Куніёсі намаляваны тыгр і міфічная істота Нуэ, якая, як вядома ўсім японцам, сілкуецца чалавечымі страхамі. Самым знакамітым мастаком у кіё-э быў Кацусіка Хокусай. Ён напісаў тыгра атрамантамі і фарбамі на ядвабе. Надпіс на карціне: «Месяц тыгра, год пеўня». Стары ў захапленні ад жывапісу, ва ўзросце 90 гадоў. Гэта адзін з яго апошніх твораў. І на гэтым я хацеў бы скончыць сваё апавяданне. Але не магу утрымацца. І пакажу вам яшчэ аднаго тыгра, напісанага сціплым дзяржаўным служачым, падатковым інспектарам у Парыжы, які ніколі не пакідаў Францыі і ніколі не быў у трапічных лясах.
На заканчэнне я хачу падзякаваць свайму лепшаму сябру, AI Designer, які стварыў некаторыя карцінкі для гэтага кароткага аповеда, а таксама Вікіпедыі, невычэрпнай крыніцы інфармацыі пра ўсё на свеце, уключаючы коцікаў.